Прывітанне, сябры. Бывае у вас такое, што хочацца неяк весела адпачыць, арганізаваць нейкую сяброўскую вандроўку ці проста добра і вясёла пасядзець з сябрамі. Вядома ж, бывае. Але не кожны валодае арганізатарскімі здольнасцямі. Што рабіць? Патрэбны завадатар. Завадатар па-руску гэта завадзіла. Але ў пэўныя часы так маглі называць і важатага ў піянерскім летніку. Завадатар і ёсць той самы чалавек, які можа арганізаваць усе гэтыя мерапрыемствы і скантактавацца з усімі і, напрыклад, на выходных зладзіць нейкую паездку, зрабіць сустрэчу аднакурснікаў, аднакласнікаў ці карпаратыў на працы. Праўда, часам і ім патрэбна перадышка, і яны таксама жадаюць, каб нехта замест іх узяўся ды вырашыў усе гэтыя складаныя арганізацыйныя пытанні, а яны былі б звычайнымі гасцямі на свяце. Таму, сябры, не саромцеся і паспрабуйце самі зрабіць якую шыкоўную вечарыну. Можа, вы і ёсць той самы завадатар. Паспрабуйце. Да сустрэчы!